Штатлер Мінськ, цягнікі будучыні родом з Беларусі. Сьогодні ми даведаемся про беларускае прадпрыемства, якое вырабляе сучасныя цягнікі для ўсяго свету. У городе Фане Пальмінскай области побудовали завод для вытворчасці цягнікоў. На заводе вырабляют электротягнікі, тягнікі для метрополитенов, тягнікі нового поколения. Тягнікі могут развивать хуткость до 200 км в годину экономичным сучасным дизайном. Кампанія створила больш за 1000 цягнікоў па ўсім свеце. На заводе працует больше 1500 специалистов. Наши цягнікі ездят по ўсім свеце. Гэта дасягненне ўсёй Беларусі.